Калі бачыш, якія выдатныя будынкі людзі ўзводзілі ў даўніну, міжволі думаеш, што яны былі больш разумныя за нас. Архітэктура. Цэлыя краіны гавораць з намі менавіта на гэтай мове, і мы можам яе разумець. Азбука гігантаў на тэлеканале «Беларусь-3». Палац Гатоўскага ў Красным беразе. Містычны палац, поўны змрочнага сімвалізму ў сваім загадкавым убранні. Анархія стыляў, зацыклены сюжэт аголенага фасада і нават акультныя знакі, пакінутыя на паверхні для несвядомага вока. Але чаго баяўся Гатоўскі, убудоўваючы ў сцены будынка безліч ахоўных амулетаў? І ад каго вось уже сотню гадоў пільнуюць палац гамераўскія хімеры? Які сакрэт тоіць за 7 пячацямі эклектычны храм наватарскай архітэктуры? Архітэктуры Беларусі. У 1876 годзе генерал-губернатар беларускіх зямель Міхаіл Гатоўскі за смешную па тых часах суму ў 6200 рублёў набывае ў якасці вясельнага падарунка адзінай дачцэ маёнтак Красны бераг. Сохлая вёсачка на беразе ракі да Босны мала цікавіла мясцовых памешчыкаў, таму плату з Гатоўскага узялі вельмі сімвалічную. Яна была роўная кошту літаральна пары дзесяткаў душ, што засталіся ў паселішчы, або аўтамабіля сярэдняга класа сёння. На ўзвядзенне сядзібы генерал-губернатар грошай не шкадаваў. Дакладна вядома, што будаўніцтва палаца фінансавалася ў тым ліку і вільнюсскім камерцыйным банкам. Аднак для чаго гэта было трэба самому банку, гісторыя замоўчвае. На дадзены момант у архіўных дакументах існуюць дзве сумы – 887 тысяч і 1 мільён 435 тысяч царскіх рублёў. Сказаць, які з цэтлікаў палаца дакладны, складана. Хаця б таму, што палац будаваўся ў рэкордныя тэрміны – за 3 гады. А гэта вымагала незвычайнай працоўнай сілы, плюс купля разенбергаўскай цэглы, хай бабруйскай, але па тых часах самай дарагой на тэрыторыі беларускай акругі. Але нават калі ўзяць сярэдняе значэнне ад сумы, па курсе на 1893 год, дата заканчэння будаўніцтва, гэтая лічба канвертавалась больш чым у 700 тысяч долараў. У той час стандартны бюджэт будаўніцтва 35-павярховага хмарачоса ў Нью-Йорку. Да таго ж, за 400 прывезеных з Бабруйска цаглін памешчык плаціў сялянам па 5 капеек. І жадаючых зарабіць за некалькі партый можна было купіць карову, хапала злішкам. А далей простая матэматыка. Гісторыю гэтай сядзібы немагчыма аддзяліць ад гісторыі роду. Так? Козел-Паклеўскія у свой час падзяліліся на дзве галіны. Адна бяднейшая, яна жыла ў Віленскім краю, прыватнасці ў Вілейскім павеце, і далей пра яе ўсе ведаюць як пра паўстанца, удзельнікаў паўстання 1863 года Ян Козел-Паклеўскі. Гэта збяднелая частка. А была другая частка Козел-Паклеўскіх, якая скарысталася магчымасцямі расійскай імперыі. Яны дабывалі карысныя выкапні, яны займаліся дзяржаўнымі пастаўкамі, будавалі чыгунку. То бок грошай у іх было не менш, чым у славутых там Савмарозавых, якія выдаткоўвалі грошы на галерэі, на мастацтва. Праект сядзібы стварыў сталічны архітэктар Віктор Шротар, адзін з самых запатрабаваных дойлідаў петербургскай багемы. У будаўнічай дакументацыі прыкметны нават своеасаблівы аўтарскі дуэт, шануючага сваю сур'ёзную рэпутацыю архітэктара і заказчыка з інжынерна-будаўнічай адукацыі. Гатоўскі кантраляваў кожны этап, каардынаваў пастаўку будматэрыялаў, ды і наогул ледзь не падпісваў кожную цэглу. Адказваючы павевам срэбнага стагоддзя, палац быў пабудаваны ў стылях неаготыкі і неарэнесанса, аб'ядноўваючы ў сабе непаўторнасць і практычнасць кожнага асобнага элемента. Шатры вежаў, эркеры, мансардныя лускаватыя дахі былі нетыповыя не толькі для беларускага дойлідства, але і для ўсёй расійскай імперыі.
Тут і элементы мы можам пабачыць нават абарончай архітэктуры. Эркеры, якія выступаюць на галоўным фасадзе, на іншых фасадах, вуглавыя эркеры. Гэта месцы, якія заўсёды займалі месцы вежаў абаронных. І яны тут вылучаны у самастойны аб'ём, які прымыкае да галоўнай сцяны, завяршаецца шатром выразным такім і нагадвае нам абарончыя далёкія формы. Асаблівую ўвагу мастацтвазнаўцаў прыцягвае аголены цагляны мур палаца. Пасля ўзвядзення сядзібы архітэктар Шротар з усёй незвычайнасцю свайго мыслення атрымаў мянушку цаглянага дойліда. Больш чым на 70% убранне фасада і залаў арыгінал. Палац Гатоўскага задумваўся як падарунак дачцэ. Да таго часу ўжо жонцы металургічнага магната, спадарыня Козел-Паклеўскай. Пра тое, што сядзіба ў Красным беразе не мела права саступаць па сваёй прыгажосці і раскошы ніводнай з магнацкіх рэзідэнцый, не было нават і гаворкі. Парадная лесвіца і калоны ў зімовай аранжарэі зроблены з цэменту. Па тых часах такі будаўнічы матэрыял быў навінкай, аднак яго прысутнасць у прыватным доме была ўжо сведчаннем марнатраўнага багацця. А тут масіўная, з мноствам фігурных элементаў і складаных дэталізаваных перапляценняў збудавання. Анфілада залаў задумвалася як энцыклапедыя гісторыі архітэктурных стыляў. Кожны салон, кабінет ці зала мелі сваё унікальнае аздабленне. Так сярод самых багатых гатычная, рэнесансная і арабская гасцёўня. Прыводзіць у захапленне і танцавальная зала ў стылі эпохі Людовіка XVI, прадстаўляючы сабой спалучэнне пярэстага карнавала грэцкай музычнай рапсодыі і вытанчанай зграбнасці сталага стылю ампір. Наогул, ні кранутых ні марадзёрамі, ні камуністамі пакояў з часоў Гатоўскага захавалася больш 14. Нават і памяшканні для прыслугі аздабляліся з адмысловым густам. Падчас рэстаўрацыі рабочымі ў пакоі для пакаёвак выявіліся вытрыманыя ў тым жа стылі эклектыкі фрэскі на столі ў антуражы поргода. Шляхецкі род не мог абысціся без самапрэзентацыі ў выглядзе геральдычнага знаку. Шляхецкая традыцыя ганарыцца сваім гербам, ведаць пра яго паходжанне вельмі даўняя. Нават у часы Вітаўта Ягайлы ўжо існавалі свае клейноты, свае сімвалы. Можаце ўявіць, наколькі за 5-6 стагоддзяў яны эвалюцыянавалі. Таму кожны элемент герба меў сваё глыбокае значэнне, і прылбіца, і страусіныя пер'і, і іншыя элементы. Але тое, што чытаецца ў архітэктуры, безумоўна, гэта той паўмесяц, над якім лунаюць 3 срэбныя стралы ў чырвоным полі. Адпаведна, Козел-Паклеўскія паказалі, што гэта іх фамільны палац, і хай сабе эпоха ўжо сышла і радавых замкаў ніхто не будаваў, все ж такі для сентыментальных людзей гэта была яшчэ адна магчымасць паказаць сваё дваранскае паходжанне. Аздабленне апартамента унікальнае ў прамым сэнсе слова. У параднай сталовай была выкарыстаная дэталь – папружкі, якімі як бы падвязаны калоны. Падобнай на Русі больш нідзе не сустракаецца. Здзіўляе містычная асіметрыя палаца. Будынак у сваёй цэласнай структуры Г-падобнага збудавання не мае цэнтра. Няма і ніводнага пакоя з аднолькавай вышынёй столі, а сама па сабе сядзіба ад двухпавярховага з гарышчам корпуса для прыслугі як бы апускаецца ўніз да бягучай побач ракі, імітуючы свой асаблівы пахіл спецыяльна разбітага вакол будынка англійскага парку. Палац будаваўся не як мае быць. Да змены рэчышча да Босны вясной адталая вада падыходзіла практычна да параднага порціка. Але вось уже 150 гадоў сядзіба непарушная. Фасад, калі ствараецца, заўсёды архітэктар улічвае гэты бок фасада, на які бок света ён павернуты. Як сонца туды прыйдзе, як яно увесь дзень будзе выходзіць і высвячаць элементы на гэтым фасадзе. І вось тыя эркеры у выглядзе вежачак, гэта вельмі актыўная форма. І тут все зразумела. Тут адразу будзе святло і тень. Рызаліт – гэта нешта іншае. Ён крышачку, сцяна падаецца наперад, крышачку, не надта.
невялічкая цянютка будзе, але святло, якое падае на одну паверхню і на другую, будзе іншым. Акрамя таго, гэта выразны такі кампазіцыйны элемент. Бо калі фасад пацягнуты такі, мы фалангам выдвинуліся і зафіксавалі яго. Па цэнтру выдвинуліся крышку, і мы разумеем, што галоўны уваход у гэтым месцы. Пра самога генерал-губернатара Міхаіла Гатоўскага гісторыі практычна нічога не вядома. Аднак сярод мясцовых, якія былі задзейнічаныя пры будаўніцтве палаца, пра новага памешчыка хадзілі самыя страшныя легенды. Ніхто не разумеў мноства фантастычных стварэнняў, так шчодра рассыпаных па фасадзе. Аднак сучасным культуролагам многае становіцца ясным. Акрамя самой па сабе дэцэнтрычнасці будынка, якая сімвалізуе ў акультызме непаражальнасць, адсутнасць сэрца, цэнтра, выкарыстаны сюжэт гамераўскіх хімер. Паводле апісання старажытна-грэцкага філосафа, хімера увасабляла неіснаванне. Аднак у пары містычныя істоты закліканы выконваць функцыю наглядчыкаў, што не выпускаюць нейкую сутнасць, схаваную ў сценах пабудовы. А вобраз лятучай мышы ў тыя часы увасабляў сабою пільнасць, ды і наогул адзінства душ, бо гэтыя звяры заўсёды трымаюцца разам. Людзі, якія ў 19 стагоддзі мелі класічную адукацыю, яны значна прасцей чыталі ўсю гэтую сімволіку, асабліва тое, што было звязана з антычнай філасофіяй, антычнай спадчынай літаратурнай. Для нас гэта ўжо не так натуральна, не так зразумела, а калісьці чалавек пасля гімназіі ўжо мог, фактычна чытаць гэта як кнігу. Але чаго баяўся Гатоўскі, так заўзята абараняючы будынак ад цёмных сіл? І як звязаная продаж сядзібы з чарадой трагічных смерцяў у родзе Козел-Паклеўскіх? Парадны ўваход. Сапраўднае мастацтва, створанае зграбнай рукой абазнанага майстра. Зала, што рыхтуе зачараванага візіцёра да галавакружнага хараства свайго ўнутранага ўбрання. Мінарэты, папярэджваючыя госця аб экзатычных марах і летуценнях, што ўзнікнуць у клапатлівым розуме, і мудрагелістая ляпніна на падсвядомым узроўні, усяляючая веліч гаспадара дома. Мне здаецца, прапісваўся, сцэнарый, што тут будзе адбывацца. І вырашылі, пачынаць трэба цікавым адразу ж. Не так казаць, што мы вот тут распаўнаемся, далей праходзім, і вось там у нас нешта ёсць. А самае цікавае пачыналася адразу. Адразу на столях, на сценах, на камінах, усё на першым паверсе. Нічога не хавалася. І, дарэчы, такое буйство фантазіі было запланавана, мне здаецца. І таму мы ідзем ад аднаго зала да другога, і кожны раз нешта новае. І гэта так, заводзіць, а што там яшчэ далей ёсць? Ёсць яшчэ другі паверх, разумееце? Дубовае лісце ў антычнай трактоўцы сімвалізуе бязмежную ўладу чалавечай моцы. У царкоўным разуменні вінаграднае лісце – сімвал Хрыста, а матылькі – сведчанне вечнасці. Арабская гасцёўня сустракае радкамі з Карана. Дарэчы, столь стваралася ўручную. Кожная выемка і надрэз – сапраўдны манумент крапатліваму пошуку эстэтычнай асалоды. А кольцы ў арабскай міфалогіі займаюць асобную пазіцыю, бо яны увасабляюць бясконцасць сусвету і замкнёнасць самога сябе. Да гэтага што было? Барока і свае прыёмы. Вось нейкія валюты, завіткі, там нешта такое, сілуэт выразны видно. Класіцызм потым. Гэта ўраўнаважанасць, прагматызм, такія простыя формы. А тут не. Усё іншае. Было такое неразуменне, чаму так атрымалася. А проста ў мастацтве скончыўся перыяд, калі нейкі адзін стыль задаваў тон, і ён быў галоўны. Палацу Гатоўскага неверагодна пашанцавала. Красны бераг абмінулі і начныя падпалы, і нямецкія бомбы. Палац-амулет, палац-пачвара асудзіў на немінучае выміранне сваёй стратай магутны род Козел-Паклеўскіх. Неўзабаве пасля продажу больш за палову сям'і выкасілі сухоты.
Але і праз стагоддзе, праведзенае ў непарушным маўчанні, міфічныя хімеры працягваюць захоўваць свае цёмныя таямніцы, акідваючы пагардлівым позіркам свет, што імкліва змяняецца.